Як Лукашенка ажно двойчы непрыемна здзівіў чыноўнікаў, якая радасная навіна чакае яго старэйшага сына Віктара, а таксама чым адзначыліся беларускія сілавікі і чаму гэтыя выхадныя былі сапраўды страшнымі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка падпісаў важны указ і агучыў нечаканую просьбу. Днямі быў падпісаны дакумент, у якім хаваецца непрыемны сюрпрыз для беларускіх чыноўнікаў. Калі казаць проста, то Лукашенка павесіў адсталыя калгасы на шыі старшыняў райвыканкамаў. Цяпер кожнаму старшыні даручаецца курыраваць адну з найбольш стратных гаспадарак у раёне. Калі праца гэтай гаспадаркі палепшыцца, то чыноўнік можа атрымаць прэмію. Калі ж вынікаў не будзе, то ён страціць дадатковыя выплаты, якія яму налічваюць за складанасць і напружанасць працы. Але галоўны фокус у тым, што калі праблемная гаспадарка не дасягнула патрэбных паказчыкаў, то чыноўніка, які не справіўся, чакае непрыемны сюрпрыз, бо яго могуць зняць з пасады старшыні райвыканкама і асабіста адправіць кіраваць тым адсталым калгасам. Сёння жа Лукашенка сустракаўся з кіраўніком багатай на нафту Цюменскай вобласці. На гэтай сустрэчы прагучала нечаканая просьба на контрразведкі радовішчаў і здабычы нафты ў Беларусі. Аказваецца, што сваім спецыялістам Лукашенка не вельмі давярае і цяпер просіць расіян праверыць усё яшчэ раз. Мне хотелось бы получить экспертную оценку специалистов по поводу перспектив добычи углеводородного сырья в Беларуси. І гэта смешна, бо Лукашенка падобна лічыць, што ў Беларусі нафта дакладна ёсць, просто яго падначаленыя не умеюць яе добра шукаць. Я как-то не могу поверить, что добывая когда-то больше 8 миллионов тонн в советские времена, мы сегодня скатились до 2. Правда, чуть-чуть приподнялись. Я не верю, что у нас нет этого углеводородного сырья. Но нужны специалисты, которые бы мне могли сказать, да, есть, да, нет. Или есть, или нет. Хотелось бы, чтобы, если это возможно, пару таких человек, которые могли нам что-то подсказать, посоветовать, как нам работать дальше. Это для меня нужно, не для нашей компании. Ну і традыцыйна, прапануючы свае паслугі і тавары, Лукашенка не змог стрымацца і ў чарговы раз за салодай плюнуў у спіну захаду. Ну а сейчас, когда эти бешеные ушли от нас, от вас, слава богу, пусть уходят, мы готовы заменить их и поставлять по всей России необходимое оборудование для добычи углеводородного сырья. Вялікае свята намячаецца ў Віктара Лукашэнкі. Міжнародны алімпійскі камітэт схіляецца да таго, каб дапусціць расійскіх і беларускіх спартсменаў да зімовых алімпійскіх гульняў 26-го года, якія пройдуць у Італіі. Праўда, будуць абмежаванні, нейтральны статус і ніякай дзяржаўнай сімволікі. Акрамя таго, да спаборніцтваў не дапусцяць тых, хто актыўна падтрымлівае вайну. Тут варта нагадаць, што сёлета міжнародны алімпійскі камітэт ужо парадаваў старэйшага сына Лукашэнкі і прызнаў яго легітымным прэзідэнтам Нацыянальнага алімпійскага камітэта Беларусі. Рашэнне тлумачылася тым, што галасаванне за яго кандыдатуру было таемным і не выклікала ніякіх пытанняў. А таксама, што важна для міжнародных спартыўных чыноўнікаў, Віктар Лукашенка афіцыйна не займае аніякай дзяржаўнай пасады. Але ж па факце ён застаецца адным з найбліжэйшых паплечнікаў свайго бацькі і па-ранейшаму выконвае яго загады. Напрыклад, тое, што Віктар Лукашенка займаецца адносінамі з Блізкім Усходам, не хавае ніхто. І пра гэта нават адкрыта казала Наталля Эйсмант. Але ж такія нюансы міжнародных спартыўных бюракратаў ужо не цікавяць. Беларускія сілавікі зноў зладзілі страляніну. На гэты раз у Брэсце. Званок у міліцыю паступіў ад прадстаўнікоў газавай службы, якія паведамілі, што злосны неплацельшчык камуналкі пагражае гвалтам работнікам, якія прыбылі для правядзення дэмантажных прац. Калі прыехала міліцыя, то мужчына не супакоіўся. Ён узяў 2 нажы і пайшоў на сілавікоў. У выніку міліцыянты стрэлілі агрэсару ў ногі. Затым яго перадалі медыкам, а пасля бальніцы берасцейца чакае СІЗА, крыміналка за напад на сілавікоў і да 7 гадоў за кратамі. Падоршыя сілавікі адначасова і насмяшылі і раззлавалі беларусаў. Мясцовыя прапагандысты выклалі відэа, як старшыня аршанскага райвыканкама Ігар Мароз разам з міліцэйскім начальнікам Аляксеем Цяпко і яшчэ нейкім даішнікам ходзяць па палях і кантралююць жніво. У відэа гэта ўсё суправаджалася пафаснай і гераічнай музыкай, але ж рэакцыя гледачоў аказалася нечаканай. У каментарыях людзі абураюцца паказухай, называюць чыноўніка і сілавікоў дармаедамі і паўтараюць добра
вядомы тэзіс. Маўляў, ніхто не дыскрэдытуе беларускую ўладу лепш за яе прадстаўнікоў. Але на гэтым подзвігі людзей у пагонах не скончыліся. У Віцебску з помпай адкрылі краму тавараў, якія вырабляюць зняволеныя ў калоніях. Гэты гандлёвы аб'ект размясцілі ў самым цэнтры горада, насупраць полацкага рынку і побач з касцёлам Святой Барбары. На адкрыццё гэтай крамы сабраліся і чыноўнікі, і сілавікі. Прысутнічаў нават кіраўнік дэпартамента выканання пакаранняў Олег Маткін, а забаўлялі чыноўнікаў канцэртам дзіцячых калектываў. Адзначым, што гэта не першая і не апошняя такая крама. Па ўсёй Беларусі іх ужо ажно 15. Там прадаюць мэблю, гаспадарчыя тавары для дома, мангалы, спецвопратку і шмат што яшчэ. Усе тавары, якія прадаюцца ў гэтых крамах, вырабляюцца рукамі зняволеных, у тым ліку і палітычных. І гэта праца, якую смела можна назваць рабскай, бо зняволеныя часта працуюць па 6-7 дзён на тыдзень і ў цяжкіх умовах. За гэта ім не плацяць амаль нічога альбо даюць нейкія капейкі. Месячны заробак беларускага вязня звычайна складае ад некалькіх рублёў да некалькіх дзясяткаў. Мінулыя выхадныя зноў выдаліся крывавымі. На гэты раз расіяне абстралялі украінскі горад Дняпро. Там загінулі 2 чалавек, яшчэ некалькі атрымалі раненні. Вядома, што удар расіянаў быў камбінаваным. Гэта значыць, што білі і ракетамі, і беспілотнікамі адначасова. Акрамя таго, у Сумскай вобласці дрон трапіў у пасажырскі аўтобус. Па выніку загінулі 3 жанчыны-пенсіянеркі. Яшчэ 19 пасажыраў пацярпелі. Адзін з іх знаходзіцца ў цяжкім стане. Агулам жа за адны суткі расіяне нанеслі 60 авіяцыйных удараў, ужыўшы 6 ракет і скінуўшы 78 кіраваных авіяцыйных бомбаў. Акрамя таго, задзейнічалі 4172 дроны камікадзе, але ў гэтых падліках маюцца на ўвазе як удары па мірных гарадах, так і дзеянні на лініі фронту. Тым часам украінскія спецслужбы затрымалі 24-гадовага мужчыну, які шпіёніў на карысць беларускага КДБ. Ён сачыў за блокпастамі і дзеяннямі украінскіх вайскоўцаў каля межаў з Беларусю. Пасля ўсю інфармацыю гэты гора-агент перасылаў КДБшніку ў ананімным чаце. Адметна, што мужчына ўсё гэта рабіў, спадзяючыся трохі падзарабіць. Праўда, замест грошай ён атрымаў вялікія праблемы і абвінавачванні ў дзяржаўнай здрадзе падчас ваеннага становішча. Пакаранне за такое ажно да пажыццёвага зняволення. У Літву завітаў страшны госць з Беларусі. З нашай тэрыторыі туды зноў заляцеў расійскі дрон. Сёння раніцай беспілотнік бачылі ажно каля самой Вільні. Пазней дрон, падобна, сам упаў недзе ў лясах. Прынамсі, літоўскія вайскоўцы за ім сачылі, але збіваць не сталі. На дадзены момант найбольш верагоднай лічыцца версія, па якой беспілотнік быў дэзарыентаваны украінскай сістэмай супрацьпаветранай абароны, таму і збіўся з курса. Варта нагадаць, што гэта ўжо другі такі выпадак за апошні месяц. 10 ліпеня расійскі дрон таксама прыляцеў з Беларусі ў Літву і таксама ўпаў сам. Тады гэта быў беспілотнік тыпу Гербера, які служыць для разведкі і выкарыстоўваецца як ложная цэль. Які беспілотнік заляцеў у Літву цяпер, пакуль невядома. Загінулі 3 беларусаў. У Рэчыцкім раёне 2 рабочых выпадкова зачапілі металічнай канструкцыяй лінію электраперадач. Ад удару токам абодва мужчыны сканалі на месцы. Яшчэ адна беларуска стала выпадковай ахвярай у аварыі. У Бярэзінскім раёне сутыкнуліся фура і грузавік. Ад удару больш лёгкую машыну адкінула так, што яна збіла жанчыну, якая ў той момант пераходзіла дарогу. Пацярпелую шпіталізавалі, але пазней яна сканала ў бальніцы. Беларускі парадокс. Цэны на жыллё растуць шалёнымі тэмпамі, але паплечнікі Лукашэнкі не могуць прадаць свае шыкоўныя дамы. У Мінску назіраецца чарговы бум на рынку нерухомасці. За год сярэдні кошт квадратнага метра ў сталіцы павялічыўся больш чым на $500 і цяпер складае амаль 2000. Але ж у лукашэнкаўцаў, якія жывуць у Драздах, свае праблемы. Іх раскошныя катэджы не прадаюцца гадамі. Напрыклад, па-ранейшаму не знайшлі пакупнікоў на дамы 2 апальных сілавікоў. Першы належыць экс-кіраўніку службы бяспекі Лукашэнкі Андрэю Уцюрыну. Ён быў асуджаны на 12 гадоў за карупцыю, але адсядзеў толькі 5 і летась быў памілаваны Лукашэнкам. Другі катэдж належыць сям'і экс-кіраўніка следчага камітэта Валянціна Шаева, якога звольнілі яшчэ 10 гадоў таму. Цэны на абодва дамы перыядычна зніжаюцца, але яны ўсё роўна складаюць $мільёны. Напрыклад, за недабудаваны дом Уцюрына просяць $1 400 000 у валюце. У катэджы, які належаў цешчы Шаева, з
зроблены шыкоўны рамонт, таму цана яго складае ўжо 3 мільёны 360 тысяч даляраў, але пакупнікі нешта ў чэргах не стаяць. Нагадаем, што гэтыя катэджныя мільёны унікальная схема, прыдуманая Лукашэнкам для сваіх паплечнікаў. Жывыя грошы ён ім не дае, але бясплатна дае зямлю ў элітных раёнах. Затым там будуюцца дамы, і пасля чыноўнік прадае нерухомасць і выходзіць на пенсію даляравым мільянерам. Прычым, як бачым на прыкладзе Уцюрына, можна з ганьбай страціць усё і нават адсядзець у турме, але захаваць свой домік у Драздах, затым удала яго прадаць і нарэшце забяспечыць сабе бязбеднае існаванне. Раней беларусы актыўна прадавалі свініну расіянам. Цяпер жа сітуацыя адваротная. У мінулым 2025 годзе менавіта Беларусь стала галоўным імпарцёрам расійскай свініны, набыўшы прадукцыі амаль на 100 мільёнаў даляраў. Для разумення, гэта складае каля паловы ўсяго расійскага экспарту свініны, і мы купілі мяса больш, чым Кітай. Прычыны такога развароту сумныя і вядомыя. У 2024 годзе на беларускіх свінагадоўчых гаспадарках успыхнула эпідэмія афрыканскай чумы, якая моцна ударыла па галіне. Асабліва моцна пацярпелі Гомельская і Мінская вобласці. Там колькасць свіней скарацілася на 28 і 25% адпаведна. У некаторых раёнах, такіх як Вілейскі, Клецкі і Светлагорскі, свіней увогуле амаль не засталося. Тым не менш, беларускія ўлады не заяўлялі публічна пра якія-небудзь праблемы. Ніякіх афіцыйных паведамленняў аб афрыканскай чуме альбо нейкай інфекцыі чыноўнікі не публікавалі. Надвор'е нарабіла бяды ў Віцебску. Там моцныя дажджы прывялі да таго, што на адной з вуліц падмыла грунт. У выніку проста ў раку Заходняя Двіна абрынуліся 7 гаспадарчых будынкаў. На іншых вуліцах залівала так, што проста па асфальце плавала рыба. Відэа выклалі ў сацыяльныя сеткі здзіўленыя мясцовыя жыхары. На шчасце, падчас непагадзі ніхто з людзей не пацярпеў. Апошнім часам у гарадскіх чатах Светлагорска невядомы са спасылкай на бабулю, якая працуе ў бальніцы, распаўсюджвае інфармацыю аб згвалтаванні 2 дзяўчынак. Маўляў, у горадзе завёўся небяспечны маньяк, а сілавікі гэтую гісторыю замоўчваюць. У выніку гэта ўсё аказалася фэйкам і выдумкай, і медыкі мясцовай бальніцы і міліцыянты афіцыйна заявілі, што падобных злачынстваў не адбывалася, так што хвалявацца не варта і ніякага светлагорскага маньяка проста не існуе. 90-е даўно скончыліся, але метады выбівання грошай, аказваецца, засталіся. У Брэсце мужчына пазычыў у знаёмага грошы і не змог аддаць цалкам. Застаўся вінны 150 рублёў. Тады крэдытор разам са знаёмымі вывез прыяцеля ў лес, збіў таго і прымусіў капаць сабе магілу. Акрамя таго, замест 150 рублёў у ахвяры патрабавалі ўжо 3000, але ж нейкім цудам мужчына змог вырвацца і збегчы, а затым звярнуцца ў міліцыю. Цяпер вымагальнікі знаходзяцца пад вартай. Замест грошай яны атрымаюць ад 3 і да 10 гадоў калоніі. Паказальная гісторыя з Магілёва. У 1708 годзе расійскія войскі цалкам спалілі гэты горад па загадзе імператара Пятра I. Цяпер жа мясцовых жыхароў пераконваюць, які Пётр быў герой. Як заўважыў партал «Зеркала», магілёўцаў запрашаюць на спектакль, прысвечаны стасункам імператара са сваёй жонкай. Прычым Пётр характарызуецца так, цытата: «Воін, мысляр, бліскучы дыпламат і бязлітасны вяршыцель лёсаў сваіх падданых». Сказана, зроблена. У Брэсце ўсё ж паставілі гіганцкі гузік ліхтаршчыка. Скульптура выглядае наступным чынам. Паведамляецца, што яна мае амаль 3,5 метры ў дыяметры і важыць больш за тону. Магчымасць першымі дакрануцца да гузіка і загадаць жаданне было дадзена брэсцкім маладым. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.